У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Ласка Пана нашого Єсуса Христа, і любов Бога Отця, і єдність Духа Святого, нехай буде з усіми вами. Час відпочинку, час канікул для дітей, але так само час, коли ми можемо особливим чином зустрітися з Христом тут, на гэтай Євхаристії, у Слові Божому, прийняти Його у найсвятейшем тілі, найсвятейшей крові. Эту святую мшу я ахвярую за нашу парафію, о Божьем благословении для всіх нас, так само об житті вічним для всіх померлих наших парафіянів. Перепросим Бога за наши грехи, как мы могли годно скласти эту наисвятейшую ахвяру. Споведаюся Богу всемогутному и вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми, думкой, словом, усіх ангелов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, до Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог усемогутный, и, отпустивши нам грехи, доведе нас до життя вечного. Амин. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Хвала на вишенях Богу, а на землі супокой людям доброй волі. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе. Дякуем Тебе, Теля великой хвалы Твоей. Пане Боже, Богодаруня небесный, Боже Отче всемогутный, Пане Сыне Одинородный, Иису Христе, Пане Боже, Баранку Божий, Сині Отця, який береш на себе грехи від світу, змилуйся над нами, який береш на себе грехи від світу, прийми моління наше, який сядеш праворуч Отця, змилуйся над нами. Бо тільки Ти святий, тільки Ти наш Пан, тільки Ти найвищіший, Єсу Христе, з Духом Святим ухвалимо Отця. Амин. Молимся. Боже, Ты про принижение Твоего Сына поднял упалое человечество, а дары Своих верных святою радостью и учеников, вызволенные из неволи греху, яны досягнули вечного счастья. Праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живе и владарить у едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Читання книги пророка Ізахіеля.
У тыя дні Дух увайшоў у мяне і паставіў мяне на ногі. І я слухаў таго, хто прамаўляў да мяне. Ён сказаў мне: «Сыне чалавечы, я пасылаю цябе да сыноў Ізраэля, да народа адступнікаў, якія ўзбунтаваліся супраць мяне. Яны і айцы іхнія паўставалі супраць мяне аж да гэтага дня. Тыя, да каго я цябе пасылаю, гэта сыны з упартым тварам і жорсткім сэрцам. І скажаш ім: так кажа Пан Бог. Ці паслухаюць яны, ці пагардзяць, бо гэта ўзбунтаваны дом, аднак даведаюцца, што прарок ёсць сярод іх». Гэта Слова Божае. Тебе вздымаю свае вочы, які живеш у нябёсах, так як вочы слугаў звернуты на руки іх гаспадароў. Нашыя вочы звернуты да Пана, як вочы служанкі на руки яе гаспадыні, так нашыя вочы да Пана Бога нашага, пакуль Ён не злітуецца над намі. Нашыя вочы звернуты да Злітуйся над намі, злітуйся, о Пане, бо ми ўжо вдосталь ситыя, пагардай. Душа наша насичена досить здеками дзёрзкіх і пагардай панарливых. Нашыя вочы звернуты да Пана. Читання другого послання святого апостола Павла до Коринтянаў. Браты, каб я не хваліўся нязвыкласцю аб'яўленняў, дадзена мне джала ў цела, пасланец сатаны, каб біць мяне. Таму я тройчы маліў Пана аб тым, каб адвёў яго ад мяне. Але Пан сказаў мне: «Хопіць табе маёй ласкі, бо моц удасканальваецца ў слабасці. Найбольш ахвотна буду хваліцца сваёй слабасцю, каб жыла ўва мне моц Хрыста. Таму упадабаў я слабасць, пагарду, нястачы, ганенні, уціцца з Хрыста, бо калі я слабы, тады моцны». Гэта Слова Божае. Пан з вами. Читання Святого Євангелія паводле Марка.
У той час Езус прыйшоў на сваю бацькаўшчыну, а за ім ішлі ягоныя вучні. Калі настала субота, ён пачаў вучыць у сінагозе. Многія, хто слухаў, здзіўляліся і казалі: «Адкуль у яго гэта? І што гэта за мудрасць, якая дадзена яму? І як такія цуды чыняцца ягонымі рукамі? Ці ж гэта не Цесляр, сын Марыі, брат Якуба, Юзефа, Юды, Симона? Ці ж не тут сярод нас ягоныя сёстры?» І сумняваліся ў ім. А Езус сказаў ім: «Няма прарока без пашаны, хіба што на бацькаўшчыне сваёй, у родных і ў доме сваім. Таму не мог там учыніць ніякага цуду, толькі на некалькі хворых усклаў рукі і аздаравіў іх. І дзівіўся іхняму бязвер'ю. І хадзіў па навакольных вёсках і вучыў». Гэта слова Пана. У мінулую нядзелю мы слухалі Евангелие, у якім было шмат прыкладаў веры. Гэтая жанчына, якая за ўсялякую цэну марыла толькі аб тым, каб дакрануцца хоць да плашча Езуса. Яір, начальнік гэтай сінагогі, які быў бацькам хворай дзяўчынкі, і толькі Христос быў яго апошняй надзеяй. І гэтыя прыклады веры, пра якіх сам Христос сказаў, што твая вера ўратавала цябе, альбо, як да Яіра, напрыклад, не бойся, толькі вер. Гэта было ў мінулую нядзелю, а сёння сустракаемся з тым, з чым сустракаецца Христос, калі прыходзіць у сваю бацькаўшчыну, а менавіта без бязвер'ем і з тым, што людзі не разумеюць, альбо, можа, інакш, можа, не прымаюць Хрыста. Здзіўляюцца, адкуль у яго гэта? Бо мы ж яго добра ведаем. Ён сын цесляра, сам цесляром быў. Быць цесляром вось у Ізраілі не цешылася чымсьці. Гэта не азначала, што мець якуюсьці такую добрую прафесію, бо большасць з габрэяў была пастухамі, і мець свой статак, мець сваіх жывёлаў, мець гэты добры маёнтак зарабляць. Гэта было больш прэстыжна. А мы ж ведаем, як працавалі ягоныя рукі. Мы бачылі, як ён сам працаваў, як ён зарабляў на гэта. Вось у гэтай штодзённасці, у гэтай шэрасці. І цяпер гэтыя рукі вось аздараўляюць. А той, каго мы таксама, які з намі вырас, мы ведаем усіх ягоных братоў і сясцёр, ось гэтых кузынаў, усіх дваюродных пералічылі. Ён зараз таксама прамаўляе да нас такія словы. І гэтае вось недавер'е гэтых людзей мы можам, канешне, сказаць, што так, гэта вось як казаў пра іх вось сёння ў першым чытанні прарок Эзэхііль, ён кажа, што гэтыя людзі народ адступнікаў, народ, які збунтаваўся, гэтыя людзі з упартым тварам, жорсткім сэрцам. Але таксама, браты і сестры, гэтае слово, якое мы сёння чуем, яно скіраванае таксама да нас. Бо вельмі часта мы можам не заўважаць менавіта такіх прарокаў, як кажа Христос, у сваёй бацькаўшчыне, у сваёй сям'і, у сваёй працы. Там тых людзей і ў тым месцы, дзе мы добра каго ведаем, можа, разам жылі, можа, разам працавалі, ведаем, якое жыццё вёў гэты чалавек. Такую гісторыю расказваю, прыклад на гэта. Гэта гісторыя здарылася у маёй парафіі. Я бачыў, я ведаў, ёсць такі чалавек, які, калі я служыў міністрантам, то ён таксама, у нас былі такія дзядзькі, старэйшыя мужчыны, якія толькі нам там уводзілі нас у гэтую службу літургічную. І вось адзін з іх быў такі, які прыходзіў раней, адчыняў дзверы, заставаўся, збіраў таксама колекту, тацу, як мы кажам,
Быў такім, які цэлы час прыслугоўваў дзесьці ў касцёле, амаль на кожнай святой імшы, кожны дзень. І яго вельмі страшна не любілі нашыя мясцовыя бабулі, старэйшыя жанчыны. І гэта нелюбоў яна нейкім чынам папросту, можа, ніколі не скончылася. Яны мне казалі так, я калісьці там запытаўся, кажуць, ведаеш, кажа, што раней, у часы камунізму, гэты чалавек быў якімсьці такім партыйным работнікам. І стаяў пад касцёлам і запісваў імёны, ўшытак запісваў тых дзяцей, студэнтаў, ведаеце, такое было, хто ходзіць у касцёл у нядзелю. А пазней гэтыя там спіскі яны падаваліся ў школу, падаваліся там дзесьці яшчэ камусьці на працу, і людзям былі выгавары, кагосьці там на гэтых лінейках вычытывалі. А цяпер ён стаў такі ходзіць кожны дзень у касцёл, стаіць са святаром у алтары. Як гэта можа быць? Як так можа быць? Мы ведаем яго, мы ведаем, адкуль ён. І гэтае я да канца не ведаю, як ці сэрца гэтых жанчын калісьці змянілася да гэтага чалавека ці не. Ведаю, што толькі надалей яны ходзяць у адзін касцёл і ўсё ж такі моляцца і прымаюць аднаго і таго ж Хрыста ў камуніі. Але гэтае пытанне можа быць толькі ў такім прыкладзе, але можа быць таксама ў прыкладзе нашага жыцця, у нашай сям'і, у нашай працы. Калі дзеці, альбо калі бацькі, альбо калі чалавек, які сустрэў Хрыста, які дакрануўся да яго сэрца, які перамяніў яго жыццё, пачынае жыць, як мы кажам, сапраўды па-божаму, паводле Божых прыказанняў, то мы таксама, можа, сустракаліся з такой сітуацыяй, што альбо нам казалі, альбо, можа, мы самі так казалі, што гэта ты раптам такі зрабіўся святы? Чаму ты так што гэта? Ты ходзіш у касцёл, што гэта значыць, што не можна красці на працы? Гэта падобная такая закрытасць, як была у блізкіх, кроўных і сваякоў Хрыста, можа такім пэўным чынам таксама быць і ў нас. Ёсць такое слова, якое тут у Евангеліі на беларускай мове ператлумачана, і сумняваліся яны ў ім. У арыгінале, у грэцкай мове, якой напісана Евангеліе, гэтае слова, яно па-грэцку гучыць як скандалю. Альбо мы больш ведаем такое аднакаранёвае скандал. Даслоўна гэта азначае такую зачэпку, аб якую чалавек спатыкаецца. І сама гэтае жыццё Хрыста, таго, што ён працаваў сваімі рукамі, мы бачылі ягоную штодзённасць, ведалі, як ён рос гэтыя 30 гадоў у гэтым горадзе. Для гэтых людзей стала такой зачэпкай, стала такой перашкодай, аб якой яны зачапляюцца і не могуць пераскочыць. Як гэта Бог, як гэта ён, Месія? Для нас, браты і сёстры, сёння вельмі важна, каб мы таксама не спатыкаліся аб тое, што Бог, ён усімагутны і можа ўвайці у нашу штодзённасць, у нашу шэрасць, у нашу працу, у нашу сям'ю. І ў нашай сям'і мы можам пачуць Божае Слова ад нашых блізкіх. І гэта так сапраўды здараецца, не адзін раз ужо чуў, як дзеці становяцца такімі прарокамі для сваіх бацькоў, бо кажуць, што як гэта мы не пойдзем у нядзелю ў касцёл, бо для нас гэта абавязак, нас так навучылі на катэхезе. А бацькі часамі ўпіраюцца, кажуць, не-не-не, зараз лета, можна ж на дачу, можна ж паехаць туды, куды-небудзь на возера. І бывае так, што сапраўды зараз так, што мы ад блізкіх чуем гэтае Слова Божае і прымаем гэтую Божую ласку. І так хай будзе, бо сапраўды Бог прамаўляе у штодзённасці, ён усімагутны. Ён з'яўляецца тым уладаром і панам, тым, хто можа прамовіць праз майго бліжняга, можа прамовіць праз майго мужа, жонку, маці, праз маіх дзяцей. Бог дае і спасылае сваю ласку.
Трэба нам быць на яе адкрытымі. Про гэта сёння таксама вось кажа нам гэтае Божае Слова, каб мы не баяліся прымаць Божую ласку, каб мы слухалі яе, каб мы адкрываліся, каб таксама змаглі ўбачыць Хрыста у нашых блізкіх. Аман. Вызнаем нашу веру. Веру адзінага Бога, Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі. Да Бога, які шчодра адорвае нас сваімі дарамі, скіруем нашыя малітвы. Молімся за ўсіх біскупаў, каб яны плённа працавалі на карысць евангелізацыі свету. Цябе просім. Молімся за ўсіх ахрышчаных, каб у сваім жыцці яны кіраваліся Божымі запаведзямі. Цябе просім. Молімся за тых, хто прысвяціў сваё жыццё абвяшчэнню добрай навіны, каб яны маглі ўбачыць плён сваёй працы і напоўніліся Божай радасцю. Цябе просім. Молімся за маладыя сужанствы, каб яны клапаціліся аб развіцці веры і згодна з ёю уладкоўвалі сваё жыццё. Цябе просім. Молімся за людзей, расчараваных жыццёвымі няўдачамі, каб яны спадзяваліся не толькі на ўласныя сілы, але і на дапамогу Пана Бога. Цябе просім. Молімся аб еднасці і супакою ў нашай краіне, а таксама аб тым, каб рашэнні, якія прымаюцца сёння ў 21 стагоддзі, не вялі да таго жаху, які меў месца ў 20 стагоддзі. Цябе просім. Молімся за нас тут, сабраных, каб мы ўмелі распазнаць Божую волю і з радасцю яе выконвалі. Цябе просім. Божа, крыніца жыцця і святасці, выслухай нашыя просьбы і ўчыні, каб мы, адноўленыя моцаю Тваёй ласкі, маглі верна Табе служыць. Праз Хрыста, Пана нашага. Bóstwo,
Молитесь, браты и сестры, как мою и вашу ахвяру принял Бог Отец Всемогутный. Боже наш Ойче, нехай нас очистить ахвяра, якую мы Табе складаем, і няхай з дня ў дзень вядзе нас да жыцця, што чакае нас у небе. Праз Христа, Пана нашага. Пан з вами. У гору серце. Подякуем Пану Богу нашему. Сапраўды годна гэта і справядліва. Слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа. Ад Цябе паходзіць усё, што ёсць на свеце, і па Тваім слове змяняюцца поры года. Ты стварыў чалавека на сваё падабенства і падпарадкаваў яму гэты дзівосны сусвет. І ўсё, што яго напаўняе, каб ад Твайго імя людзі панавалі над усім стварэннем і праслаўлялі Цябе ў Тваіх справах праз Хрыста нашага Пана. Таму з анёламі мы Цябе праслаўляем, з радасцю ўсклікаючы. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, осанна на вершинях, благословленный Той, кто приходит в имя Пана. Осанна на вершинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці, таму ў еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христос уваскрос і спаслаў на апостолаў Духа Святога, праз Христа просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Успамінаючы смерці з мёртвых паўстання Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе.
Покорно молим Тебе, каб усіх нас, приймаючых тело і кров Христа, Дух Святый собрал у одно. Памятай, Пане, про костел Твой, рассеянный по всем свете. Удоскональ его у любови разом с папом нашим Францишком, біскупом нашим Казимиром и усім духовенством. Памятай так само про братов и сестер наших, якія паснули ў надеї на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто у Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з найсвяцейшай Богородицей Паннай Марыі, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі мы хвалілі і праслаўлялі Цябе, праз Сына Твайго, Езуса Христа. Праз Христа, з Христом і ў Христе, Табе, Божа Ойче Всемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала, праз усе векі вечныя. Атрымалі мы Духа Святога, які нас учыніў дзецьмі Божымі, таму асмельваемся казаць: Ойче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як в небе, так и на земле. Хлеба нашего штодневного дай нам сегодня, и отпусти нам праведным нашим, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас в спокусу, а избав нас от злого. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакою дні наші, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Христа. Пане Езу Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, але на веру Костела Твоего, и будь ласкавы згодна з Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, які живеш и владариш на веки вечные. Супокой Пана нехай заўсёды будзе з вами. Перадайте ближнему знак супокою. Вось баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благословленыя, пакліканыя на вечеру ягоную. Пане, я не варты.
Придите до меня все спрацованные и обтяжарные, и я супакую вас, каже Пан.
Молимся. Умацаваныя такими великими дарами, просим Тебе, Пане, учини, каб мы атрымалі збавенныя ласкі і няспынна Цябе праслаўлялі. Праз Христа, Пана нашага. Послухаем объявы, короткие виды. Вялікі дзякуй за кожную ахвяру, за дапамогу усім тым, хто на гэтым тыдні прыбіраў касцёл, хто даглядаў тэрыторыю вакол касцёла, кветкі. Няхай за ўчыненае дабро ўзнагародзіць вас Пан Езус і святы наш Айцец Францішак Асіскі. У аўторак пасля вячэрняй святой імшы набажэнства да святога Іцапіо у чацвер, як звычайна, запрашаем на адарацыю Найсвяцейшага сакраменту, якая пачынаецца 17 гадзіны. На гэтым тыдні адзначаем у пятніцу успамін святога Мікалая Вілайда і паплечнікаў, мучанікаў, у суботу свята святой Веранікі Джуліані, панны. З 3 па 11 жніўня адбудуцца рэкалекцыі з палета гэтай рэкалекцыі для моладзі, якія правядуць браты капуцыны нашай кустодыі. Падрабязную інфармацыю можна атрымаць у мяне альбо ў брата Андрэя Клюцінскага. Таксама запрашаем наведаць нашу парафіяльную краму. Ну і, правда, хачу таксама падзяліцца той радасцю, што шмат каго сустрэў у Буцлаве. Кажу, што амаль палова парафіі так напэўна было точна. Адны знаёмыя твары там сустракаліся. І як сказаў біскуп Буткевіч, мой родны кут, як ты мне мілы пра буцлаўскую святыню. Сапраўды міла там сустракацца, добра разам быць, добра маліцца. Гэты час адпачынку, гэты час якіхсьці летніх канікул таксама для дзяцей, моладзі. Не забывайцеся таксама, што ад Бога не можа быць адпачынку, не можа быць адпачынку ад Эўхарыстыі. Як хтосьці сказаў, што перастаць прыймаць Эўхарыстыю, гэта як бы перакрыць сабе кісларод. Паверце, шмат жанчын, якія зараз такім ужо у сталым узросце, якія вельмі скардзяцца і плачуць, і спавядаюцца, і не ведаюць, як рабіць, кажуць, што мои дзеці перасталі хадзіць у касцёл. Мои дзеці не ходзяць у касцёл. Калі мы ім зараз дзецям дазваляем, як мне адныя бацькі сказалі, што завезлі іх на вёску, я кажу, а як там на імшуце, што хай будзе адпачынак ад учобы, ад касцёла. То, прабачце, у іх будзе пазней усё жыццё гэты адпачынак ад касцёла. Таму, калі ласка, не забывайцеся ў часе адпачынку адпачываць разам з Богам, быць разам з Богам у нашай штодзённасці, у тых месцах, якія мы выходзім з касцёла. Прыміце на гэты час Божае благаслаўленне. Тут, кажуць, вельмі каротенька только скажу, што Карытас знову распачынае гэтыя праекты дапамогі. Больш дакладныя аб'яву можна даведацца там, хто можа атрымаць гэтых куранят. Гэта як у тыя мінулыя гады, тыя самыя праекты. Хто зацікаўлены, то патрэбна вельмі хутка сабраць гэты пакет дакументаў. Прыміце Божае благаслаўленне. Пан з вами. Нехай вас благословить Бог Усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Идите у супокоя Христа. Святый Арханёле Михале, перажи нас у змаганні, супроть спокусов и пасток злого духа. Будь нам обороной, князю войска небесного, Моцію Божою скинь у пекло сатану і інших злих духов, які снують по світі. Амінь.